Евангелие паводле Яна. Езус сказаў Нікадэму: «Трэба нарадзіцца нанова, вецер вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся з духа». Нікадэм сказаў яму ў адказ: «Як гэта можа стацца?» Езус, адказваючы, сказаў яму: «Ты настаўнік Ізраіля і не ведаеш гэтага? Сапраўды, сапраўды кажу табе, мы гаворым пра тое, што ведаем, і сведчым пра тое, што ўбачылі, а сведчання нашага не прымаеце. Калі я сказаў вам пра зямное, і вы не верыце, то як паверыце, калі скажу вам пра нябеснае? Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто з неба сышоў, Сын чалавечы. Як Майсей узняў змея ў пустыні, так павінен быць узняты Сын чалавечы, каб кожны, хто верыць у яго, меў жыццё вечнае».